Сёння адзначаецца міжнародны дзень міру. З гэтай нагоды ва ўсіх краінах адмаўляюцца ад гвалту і спыняюць вядзенне агню. Заснаванае ў 1981 годзе свята аб'яднала мільёны людзей, якія імкнуцца да асэнсавання праблем міру, абменьваюцца інфармацыяй і вопытам па яго дасягненні. Гомельскі рэгіён не застаўся ў баку ад святкаванняў. Якія мерапрыемствы працягнуць міратворчую місію ў бліжэйшыя дні, даведалася Яўгенія Кухаронак. У спецыялізаваным ліцэі пры Універсітэце грамадзянскай абароны МНС з самага ранку урачыстае пастраенне на пляцы. Другі год запар па ініцыятыве расійскага цэнтра навукі і культуры тут праводзяць міратворчую акцыю «Флэшмоб міру». Удзельнічаюць звычайна ўсе ліцэісты, а іх зараз больш як 240 чалавек. Яны выстройваюцца ў слова «мір» і выпускаюць у неба паветраныя шары з белымі папяровымі галубамі. Сёлета ўвысь узляцелі сімвалы міру з імёнамі ўраджэнцаў Беларусі, якія змагаліся за радзіму ў Першую сусветную вайну. Арганізатары акцыі вырашылі такім чынам нагадаць, што роўна 100 гадоў таму завяршыўся адзін з самых шырокамаштабных узброеных канфліктаў у гісторыі чалавецтва. Напрыканцы святочнага збору хвіліна маўчання. 60 секунд дадзена ўсім прысутным на роздум над мірам, які мы маем сёння і спосабамі яго захавання. Для мяне мір – это возможность тварыць, возможность работаць, возможность завести сям'ю, растіць дзяцей, быць счастлівым. Это, прежде всего, мірнае неба над галавой. Сейчас есть очень много стран, где проходит война. Для них мир – это их мечта, это их желание обрести мир. А страны, у которых мир есть, не все осознают это. Глядя на то, что происходит в мире, также хочется, чтобы этих войн, катаклизмов, катастроф не было. Хочется, чтобы понимание между людьми, независимо от их страны, национальности, оно только лишь росло и развивалось. И люди берегли то, что у них есть. Беларускі фонд міру сваю міратворчую дзейнасць вядзе штодзённа, нягледзячы на даты ў календары. Маршы міру, міжнародныя лагеры сяброўства, дабрачынныя акцыі, флэшмобы і шэраг іншых мерапрыемстваў, якія прапагандуюць міралюбнасць, праводзяцца і ў Гомельскай вобласці. 21 верасня шануецца асабліва. Да свята прымеркавана акцыя «Дзіця міра». Праводзіцца яна 10 год запар. На наступным тыдні міратворцы наведаюць у роддамах жанчын, якія нарадзілі ў міжнародны дзень міра. Маці атрымаюць асаблівыя пасведчанні. Да таго ж, Беларускі фонд міра да святочнай даты падрыхтаваў выданне зборніка вершаў «Дзеці за мір». На старонках кнігі можна знайсці радкі, складзеныя пачынаючымі паэтамі ў гомельскай зямлі. Юных вершатворцаў адзначаць на ўрачыстым сходзе, прысвечаным міжнароднаму дню міру. Вот этот прекрасный солнечный день, хочется поздравить всех жителей области именно с праздником Днем мира, пожелать всем прежде всего здоровья, благополучия, добра и мира в каждый дом, в каждую семью. Евгения Кухаронак, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».